Праблема ў тым, што у Амерыкі як бы людзі, калі толькі нешта здараецца, дробязь, напрыклад, вельмі шмат людзей, адна з асноўных прычын, чаму людзі робяцца банкротамі і прадаюць дамы і аказваюцца на вуліцы, гэта нездольнасць аплаціць медыцынскія паслугі. Як толькі ты хварэеш, ты вельмі хутка прадаеш дом і застаешся на вуліцы. І часам нават не выздаравіўшы. І калі ў гэтай сітуацыі дзяржава цябе не падтрымлівае, а сям'я таксама можа сказаць, што прабач, мы не збіраемся таксама ісці на вуліцу і прадаваць свой дом. Дапамаглі як можам, далей сам і заплюшчваюць вочы. І ў такой сітуацыі я не магу судзіць людзей, ім патрэбна псіхалагічная дапамога, таму што большасць з іх адчуваюць сябе ў полнай ізаляцыі нікому не патрэбнымі. І гэта як ком, ён расце, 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 а людзі, якія мала эмпатыі, эмпатыя ж гэта што? Гэта калі ты можаш сябе паставіць на месца іншага. Некаторыя людзі проста не ставяць сябе на месца іншага і кажуць, вось па-армянску кажуць, з цёплага месца. І не разумеюць, якія могуць сітуацыі здарацца і наколькі дзяржава спрыяе гэтым сітуацыям, ніяк не падтрымлівае, а проста вось спатыкнуўся ботам па галаве, ляжы і як бы сам вінаваты. І вось у гэтай сістэме як бы казаць, што я не хачу плаціць гэтым бездомным, ну, мы проста, напэўна, не ўяўляем, наколькі мы самі можам быць у гэтай сітуацыі. Я сама бачу вось у там нейкіх беларускіх нават групах перыядычна ўзнікаюць там хтосьці памёр, няма на што пахараніць. Нават вось такая банальная рэч, яна можа цябе вывесці, вырваць з твайго нармальнага жыцця, калі ты кажаш: «Ой, чаму я буду плаціць?». Гэта як бы дзяржава мусіць падтрымліваць, быць на падстрахоўцы ў людзей, а не быць вось тым ботам, які б'е яшчэ бальней і вось так кажа, што я не хачу дапамагаць. Навошта дзяржава увогуле тады, калі ўсё рэгулюецца толькі вось гэтым мне выгадна, мне не выгадна. Дзяржава гэта пра калектыўныя нейкія пра вось бачанне сітуацыі калектыўна, каб выжыць і дапамагчы развівацца грамадству цалкам, а не нейкім асобным групам прэферэнцыі даваць.